Вядома ж, кожная пара года на рацэ асаблівая. Але менавіта верасень бывае настолькі адметным, што дорыць такія яскравыя ўражанні, дзякуючы якім чарговы надыход восені чакаеш як пачатак новага жыцця. Яно максімальна шчыльна набліжае цябе да таго, што ў іншы час з'яўляецца сапраўднай патаемнасцю рачных спратаў. А тое, як мяняецца рака цягам усяго аднаго месяца і пераходзіць ад галаўнёва-летняга стану з заброснелымі завоінамі, а часам і самім стрыжнем, да шчупакова-акунёвага котлішча, гэта асобныя назіранні, вартыя іншага расповеду. Зараз жа давайце крочыць да вераснёвай плыннай вады. На падыходзе да ракі спярша заўважыў касяк галаўнёў, невялікіх, але сябрынка шматлікая. Прычым адчувалі чырвонапёрыя на тым жаўтапёсе сябе гаспадарамі. Не надта і спалохаліся вудара са здымачамі. Падышоў я пацікавіцца ракой, так бы мовіць, звонку, а тут вунь якая гожасць пад вадой. Трэба скідаць чоўнік ды паназіраць уважлівей, што робіцца ў глыбіні. Вырашыў так. Наведаю найбольш адметныя мясціны, часам нават выкшталцоныя, бо часцяком менавіта яны прывабліваюць размаітую рыбу, калі ўсталёўваецца межань, ці проста вада робіцца досыць празрыстай. На прыкмеце меліся рэшткі старога млына, моцна зарослая пратока з багавіннем у вадзе і разнаякім кушчэўем па берагах, праз якую хіба што на самым малым маім чоўніку і дасі рады працерабіцца. Ще маляўнічая лукавіна з найбольшаю наваколлі глыбінёй і вышварным нагрувашваннем бадняка, іншых карчах ды усялякага падводнага хлуду. Таксама, хоць і даступная вударам, але чымсьці асабліва прывабная для галаўня, а часам і язя павольная бухта. Карацей, тым, як спланаваў сваю вандроўку, ужо быў задаволены. Прынамсі мелася ўпэўненасць, што рыбу пабачу. Не на гапліку, дык пад вадой. У гэты дзіўны вераснёвы час, калі празрыстасць дазваляе не толькі самому зазірнуць у падводны сусвет, але і штось паздымаць, каб падзяліцца з іншымі, бяру з сабой у чоўнік, акрамя абавязковых спінінгавых снасцей ды прынад, яшчэ і прыладу, каб апускаць камеру ў раку. А калі атрымоўваецца плённа зладзіць абедзве, так бы мовіць, рыбалоўлі, падпільнаваўшы падводных жухароў і кружком і камерай, дык на бераг духмяным восеньскім надвячоркам выходзіш з падвоеным задавальненнем. Карацей, так і рабіў. Сплынаючы па рацэ, аблоўліваў найбольш прывабныя ды знаёмыя па былых прыгодах дзялянкі ці лапікі рэчышча. А калі прыкмячаў зверху, дзе схлупілася рыбіна сябрына, дык і камеру на дно ставіў. Спачатку са спінінгам шанцавала болей. Вырашыў гэтым разам выкарыстоўваць найлёгкія вудзільны, каб атрымліваць найбольшую асалоду ад рыбацтва. Адным часцей кідаў воблеры ды зрэдку вярчалкі, другім рабіў гумай ступеньчатую праводку. У выніку папераменна даставаў то галаўчыка на ўжо даўно ўпадабаныя і мной рыбай невялічкія ваблеркі цёмнага колеру, ці жвавага акунчыка на мяккую прынаду. О, агунька на джиг узяв. Ну, як добре. Чаргуються галавліки і окуньки невеликі. Ну і добре. Така разнастайная рыбаловля атрымліваецца. А на адну з вярчалак у цьмяна-меднай расфарбоўцы і шчупачок трапіўся. Адным словам, вудзіць было цікава. Невялічкую, але добре. О! Опа. Все. Вертялочка, щучка. Невеличка. О, трохи больше окунёк, можно и сфотографовать. О, нормальные окуни. Пошли. Але ўсё ж прымусіў сябе крыху адхіліцца ад рыбалоўлі ды наведаць і такія мясціны, дзе закід зрабіць амаль немагчыма, бо яны шчыльна зарослыя разнастайнай расліннасцю. Аднак ведаў, што менавіта тутака хаваецца ад ведушчых наведвальнікаў ракі найбольш асцярожная і буйная рыба.
Калі працярэбліваўся пад нізкімі бухматымі вербамі ды па вузкаму раўчуку пратоцы між цурубалкамі мячэўніку, дзе-нідзе паспяваў заўважыць ужо амаль па-сяброўскі знаёмых галаўнёў, няўлоўных язёў, самавітых ляшчоў і таўсматых ды зіхоткіх на восеньскім сонейку плотак. Апошніх найбольш добра атрымалася паздымаць на камеру. А калі ўсё-ткі наважыўся і закід зрабіць да невялікай завалы, дык з-пад нагрувашвання крачэўя і добрый галавень выйшаў, ды з усплёскам тузануў усюды існую прынаду няўрымслівага вандроўшчыка. Засекчы таго драпежніка не атрымалася, але чамусьці нават і не засмуціўся. Так бывае. Нават толькі пабачыўшы ці крыху патрымаўшы рыбіну на плеценай шворцы сваёй снасці, ужо адчуваеш прыемныя эмоцыі ды казытлівае натхненне на будучыя расповеды. Але і без асабістай удзячнасці ад вадзяніка не абышлося. Ужо калі рыхтаваўся зноўку выйсці на рачны бераг, на апошнім закідзе з-пад разгалістай старадрэвіны самавіта падняўся пацікавіцца маёй прынадай яшчэ адзін ладны галавень, з дымкай з той прыгожай рыбай і скончыў сваё падарожжа па утульнай вераснёвай рацэ. О, ну что, рукой мы его возьму? Як? Да, на спиннинге не буду, а рукой возьму этого головля. Опа! Все. Все-таки взял больш-менш добрую рыбину. Ой, який дзялбун добрый был. Класс. Во, сябры, скончилась моя вандроўка по речцы. Вот таким головнем. Не кепским. Ну, не кілёвік, конечно, але на легкий спиннинг до 5 граммов. И причым ужо на самом заходе солнца. Ну, было вельмі приемно. Приемно и нечакана. Ужо нават і нечакана. Бо дагэтуль, як вы бачылі, усе рыбы былі невялічкія, а вот гэты галавачык вот такі прыгажон ладны такі.